Мы на пачатку сур'ёзных падзей стаім. Літва спыняе памежны рух, рэжым памежнага руху па сваёй мяжы з Беларуссю. Адначасова з'явілась заява, што Расійская Федэрацыя спыняе рух на мяжы Фінляндыі, Эстоніі, Латвіі. На маю думку, гэтыя навіны, яны сведчаць пра тое, што в рэгіёне нешта намечаецца. Таксама ёсць інфармацыя, што па тэрыторыі Беларусі і раёнаў, якія прылягаюць да Расійскай Федэрацыі, Эстоніі і Латвіі, з 25 года целая група, так скажем, у дужках, навуковых спецыялістаў проводит рекогносцировку. В их числе ёсць спецыялісты вельмі высокай кваліфікацыі в наступных абласцях. Гэта сацыолагі, гэта геапалітыкі, гэта географы, антраполагі і дэмографы. Я скажу, што гістарычна такія выведкі ведуцца краінамі перад пачаткам паўнамасштабнай вайны. Такія выведкі гістарычна вела нацысцкая Нямеччына перад нападам на пэўныя краіны. Такія выведкі праводзіла Расійская Федэрацыя перад 2014 годам супраць Украіны. І зараз гэта выведка ідзе по всему памежжу расійска-беларускаму да тэрыторыі Польшчы. Дакладней, она шла. Яны ўжо скончылі гэту працу. Гэта выведка пространства, прасторы. Гэта сведчыць пра тое, што рыхтуецца комплексная аперацыя. Я маю суб'ектыўную думку, што калі расійскі генштаб будзе мець планы па пашырэнню эскалацыі і дзеля гэтага ім патрэбна будзе выкарыстаць тэрыторыю Беларусі ці нават узброеныя сілы Беларусі, яны гэта зробяць ці будуць прынамі намагацца зрабіць, незалежна ад таго, ці пагаджаецца з гэтым Лукашэнка, ці не пагаджаецца.